На участку для галасавання нумар 58, што размясціўся на базе Баранавіцкага дзяржаўнага прафесійнага ліцэя будаўнікоў, шматлюдна. Усяго тут зарэгістравана больш за 1800 выбаршчыкаў. На участак прыходзяць і моладзь, і пенсіянеры, і людзі сярэдняга ўзросту, многія з дзецьмі. Ребенок спросил, внук, что такое голосование. И вот я сегодня его взяла, чтобы он знал что-то такое. Мы выбирали президента Республики Беларусь. Естественно, я, как любой гражданин, я посещаю все выборы, особенно вот такие значимые выборы нашего президента, как говорится. Ну, я сделал свой выбор за свою страну, за свое будущее, за своих детей, еще за внуков. Для жыхара Баранавічаў Юрыя Хаванскага дата 9 жніўня асаблівая. У хлопца дзень нараджэння. Сёння яму споўнілася 18 гадоў, а значыць, ён ужо мае права галасаваць на выбарах і быць адказным за лёс краіны. Выпал такой хороший день, что выборы, надо проголосовать. А голосовал я как бы за будущее нашей страны, чтобы все хорошо было, чтобы никаких войн не было, чтобы в мире согласии жили. Не менш актыўна кампанія па выбарах прэзідэнта праходзіць і ў сталіцы Палесся. Выбаршчыкі актыўна ідуць на выбарчыя ўчасткі, арганізаваныя галасаванне на даму. Мікрараён Заходні адзін з самых старых у Пінску. Тут жыве вялікая колькасць пенсіянераў. 90-гадовая Мая Алёшачкіна адна з тутэйшых старажылаў. Да выбараў прэзідэнта аднеслася адказна, не маючы магчымасці прыйсці асабіста на свой выбарчы ўчастак. Загадзя пакінула заяўку аб галасаванні на даму. Жанчына кажа, голас свой аддала за мірнае жыццё. Мы один одного очень любим и уважаем каждого, независимо от национальности. У нас дружба, у нас не стреляют. Скарыстацца магчымасцю прагаласаваць на даму толькі на чацвёртым участку пажадалі 53 чалавека. На самім участку, што знаходзіцца ў будынку сярэдняй школы нумар 1, таксама вялікая актыўнасць. Усяго ў спісе выбаршчыкаў тут 1253 чалавека. Прагаласаваць за свайго кандыдата пінчукі прыходзілі паасобку, кампаніямі і цэлымі сем'ямі. За всю красоту нашу, что в нашей жизни есть. И дома строятся, и мосты, и дороги. Чтобы было у нас все хорошо, чтобы мы мир на земле, как говорится. Чтобы Белоруссия расцветала и жила, и чтобы мы были спокойно жили здесь. Анастасія Цыкуна, Лена Ракуць, Мікалай Руцкі, Тацяна Будгусаім, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».